лічыце, што гэта пачатак канца. Я думаю, ну добра, трэба мне ўсё ж такі ехаць у Беларусь, пакуль я яшчэ жыву. То я рабіў, што мог, бо думаў, што я ўжо тут доўга не буду. Не толькі ў Беларусі, а на планеце. Тут Алена Радкевіч. І я прадстаўляю вам чарговую гутарку цыклю «Невядомы Данчык», дзе ён распавядае пра жыццё і смерць. СНІД пачаўся, я памятаю, была перадача на тэлебачанні недзе 81-82 год, і гэты Dan Rather на другім канале кажа, я так здалёк слухаю, нейкая містычная новая хвароба пачынае атакаваць, выглядае як бы толькі мужчын-гомасексуалістаў. І невядома што, але вельмі страшная хвароба. Federal health officials consider it an epidemic, yet you rarely hear a thing about it. At first it seemed to strike only one segment of the population. І толькі сімптомамі могуць пазнаць. Калі яна ўжо развіваецца. Так. І, значыцца, пачынаюць гэтыя сімптомы называць. І я тады ўжо пачынаю ўсё чытаць пра гэта, бо я ўжо думаю, ага, гэта будзе ў мяне. А ты ж яшчэ такі іпахондрык, што калі табе назавеш сімптомы, ты все... Іпахондрыі, можа, не было да гэта, але сёння то на 100%, але да гэта не было. Так чытаю, вот гэта. Раптам мяне это ўсё паяўляецца. Такія, што не бываюць у нармальных, здаровых людзей. Уже тады стварыўся такі gay men's health crisis, я пайшоў да іх, і там лекар... Крызісны цэнтр. Так, быў лекар, і ён мне кажа, што мне вы лепш да псіхіатра пайціце, бо... Вось менавіта. Бо так, вы в групе рызыкі, але я б сказаў, што не павінны былі заразіцца. А тады я да яго прыхажу. У мяне зрабіўся грыбок у роце, што робіцца толькі ў немаўлятах, і тыя, што або антыбіотыкаў поўна наеліся, або хематэрапію бяруць. Значыцца, імунітэт зусім задушаны, або яшчэ не развіты. І ён паглядзеў, ён кажа, я зраблю аналіз, але я не думаю. А тады на наступны тыдзень я прыхажу. Ён кажа, я вельмі выбачаюся, але я мушу прызнаць, што я не меў рацыю, бо ў вас ёсць гэты грыбок, і гэта ёсць адзін з сімптомаў, што мы... Так я мушу верыць, што вы заражаныя. І лічыце, што гэта пачатак канца, бо прысуд. Нема ніякіх гэтых. Потым, можа, год пазней я пайшоў да яго і сказаў, даведаўся ў прэсе, што ёсць ужо нейкі тэст, што можа змерыць, ці гэта яны ідэнтыфікавалі гэты HIV. І ён мне сказаў, як гей, я вам гавару, не рабіце гэта, бо вы будзеце на чорных спісах, вы ніколі не дастанеце страхоўкі, вы ніколі, калі кінеце гэтую працу, вы ніколі не дастанеце іншую працу. Будуць баяцца. Так што параноя была... Так это некалькі гадоў доўжылася? Так, і 7 гадоў я цярпеў з гэтымі сімптомамі рознымі. Толькі прачытаю. Боже, які ты гістэрык. Гэта ж псіхасаматычнае такое. Псіхасаматычнае. Але ты ж чакаеш смерці. І на гэтым фоне мяне 30 гадоў назад, 89 год, я ўжо думаю, што ўжо 5 гадоў, ўжо я павінен, бо казалі, што 5 гадоў, тады сказалі, што да 7 гадоў жывуць. Так я думаю, ну добра, трэба мне ўсё ж такі ехаць у Беларусь, пакуль я яшчэ жыву. І я паехаў вот з гэтым... З гэтым страхам? З гэтым страхам і з гэтым, што будзе, калі я там захварэю. Это было вот это палёт, з мамай сижу на самалёце, мама нібыта ніколі на самалёце не была, і ўсё казала, як яна ніколі не паедзе, як яна баіцца. Сядзіце, я бы што. А у мяне пачынаецца ўсё, чесацца скура. Все вот такія, знаеш, што... І думаю, зараз мяне прыедзем і на гэты беларускі амбулянс, а там скажуць AIDS, і яны... І уяўляеш себе, што я думаю, што ў Беларусь, і ще сказаць, I'm gay, I have AIDS. Я гей хворы на СНІД. На ракету в Марс паедзеш. А маме не казаў ты? Тады не казаў, што не.
мовчалі верби цвят, і бераги узорныя. Чаму ж цяпер крыніцы навсцяж такія чорныя? І калі ўсё ж высветлілася, калі ты пайшоў на гэты аналіз і высветліў, што ты здаровы, у цябе ніколі нічога не было? Ну, это не было 30 гадоў. Все ж таки наважыўся, што цябе прымусіла пайсці, не А гледзячы на тое, што страхоўку? я меўся ехаць у Мюнхен працаваць на радыё. І я ведаў, што мне там зробяць гэты тэст. Бо ў Амерыцы ты мусіў падпісвацца, што ты згаджаешся, а я даведаўся, што ў Нямецчыне там ніхто цябе не будзе пытацца. Перад тым, як яны цябе возьмуць на працу, і сапраўды так было, так я мусіў, што ж я паеду туды. І ўсё ж таки я таксама думаў, што я паеду ў Нямецчыну ўміраць, дзе я нікога не ведаю. Это ўсё было вот такое думанне, што... І што нарэшце, як табе? Патэлефанавалі па тэлефоне, ці далі гэтую паперку, ці выйшла медсестра, которая сказала, вы здаровы, ніколі нічога не мелі? Я на Парк-Авеню меў тады пазнаёміўся з ліванцам доктарам адным, і ён быў спецыяліст-гастраэнтеролог, і ён мне сказаў, што глупства, нічога ў вас няма, вазьміце гэты тэст. Тады тыдзень трэба было чакаць, і тады я пайшоў да яго назад у офіс. Ён кажа, you're negative. 7 гадоў. Ясна, я выйшаў, яму падзякаў. Такія моманты, што ніколі не забудзеш, такія вехавыя моманты ў жыцці. Я памятаю, выйшаў, 88-я вуліца Парк-Авеню, школьны раён, прыгожы дзень. І ішоў і рыдаў. На віце ранне свежае, і новы дзень абудзецца, і зазвініць калежамі, і збудзецца. І тады ўжо паехаў у Мюнхен працаваць. Але вот это, як я ездзіў у Беларусь, гэта было пад гэтым стрэсам, і тут мне... Тут яшчэ, тут канцэрты рыхтуюць. Каму хочацца спяваць, калі такі настрой? Але ты быў і пры гэтым такі пазітыўны, вясёлы, разняволены. Будзе актор, а? Бачыш, все ж таки акторскія здольнасці, а ты кажаш, ніякіх талентаў няма. Мы запрашаем на сцену нашего гостя Данчика. Я абсалютна быў за і разумеў, што гэта за беларускасць, колькі да мяне прыходзілі, што мы сталі беларусамі, праз тое, што вас пачулі, нам сорамна, што вы амерыканец і ўсё такое. Ну, в сэнсе, сорамна, што вы амерыканец і гаворыце па-беларуску. Так. Ну і разумеў, тыя палітычныя партыі пачыналіся, і фронт, і ўсё такое. Я таксама быў вельмі наіўны, і мне ўсё ж таки было трошки, добра, што мне гаварыць? Скажыце, што гаварыць, я скажу. Я давяраў ўсё ж таки. Ну так, скажы, што ты запісваешся ў фронт. Добра, я запісваешся ў фронт. Эй. Але я А хто табе гэта параіў сказаць? Сяржук Соколаў войш? Так. Але трэба ж ведаць, якая платформа, якія думкі, якія погляды. І I take it back. Ты забіраеш назад сваю заяву? Так. Але тады ты увайшоў у БНФ? Ну, дэкляраваўся. Дэкляраваў, але членскага білета ў цябе кажу, няма. што это ўсё было, это было проста выжыванне. І бачу, што гэта патрэбна для гэтай вельмі справы, якую я падтрымоўваю. І быў шчаслівы, і гэта мяне такое poignant, я не ведаю, як гэта сказаць, такое... Горка. Што я рабіў, што мог, бо думаў, што я ўжо тут доўга не буду. Не толькі ў Беларусі, а на планеце. Ты меня, все, Данчик, ты меня просто... Я моцны чалавек. Ты сам сабе стварыў гэтую праблему на пустым месцы. Лекары гавораць, якія ў палітычна заангажаваныя, бо яны самі геі, яны табе кажуць. Вы возьмеце гэты тэст,
гэта ўсё выкрыецца. Кажуць, што ёсць урадавыя спісы. І я это верыў, і мы это ўсё верылі. Слухай, гэты лекар, злы геній твой быў і цемрашал, ну як гэта ён практычна твоё жыццё так на 7 згаджаюся, што гадоў? ён быў цемрашал, але ясна, што ён памыліўся, ну ясна памыліўся. А я быў у аддзеле кадраў тады, і я памятаю, адна шэфовая прыходзіць, зачыняе дзверы і кажа: Богдан, we have a huge problem. У нас величезная проблема. Тони Стивенс has AIDS. Калега хворы на СНИД. Страшно. Яна каже, што будзе? Цяпер будуць баяцца тэлефонамі, будуць баяцца каля яго сядзець. Трэба рабі нейкі план, як мы будзем з гэтым. А я тут сижу, і яна не ведае, што яна гаворыць мне, і я думаю, яна мне кажа, там, знаеш, ну, от ён пачаў даставаць гэтыя бойлс, это фурункулёз. Праз тыдзень у мяне ніколі не ведаў, што это. Просто сведчыць, аб якім я быў ужо стане, это пражыць это ўсё ад маленства, так? А тады выйсці з гэта і толькі пачаць, і тады тебе тут. Але вельмі добры быў silver lining да гэтай хваробы. Да, Няма ліха без добра, так неяк. Бо тады сапраўды радыкалы пачалі гей, што мы не будзем цярпець. Памятаю, пайшлі ў Сейнт-Патрікс катэдру, вылілі гэта ўсё з алтару. Бо царква, касцёл практычна забівалі сваёй рыторыкай і сваім ігнараваннем гэтай праблемы. І тое самае рабіў Рэйган, які нешта 4 гады быў ужо ў гэтым, перавыбралі ні слова. Тут эпідэмія, паміраюць, як неведама што. Але ж это гейс, ну такая сабе паміраюць. І тут такая злосць была сярод гэтай камьюніті, і яны вельмі жорстка з гэтым пачалі змагацца. І гэта памагло. І пачалі гэтыя лекі спушчаць гэтыя цэны, і пачалі рэагаваць, і гаварыць, і палітыкі ўрэшце рэшт. Такая гіпакрытыя было. Адна тады Элізабет Тейлор выйшла. І это пачала, это мои сябры, і я за іх стаю. Ну, уже была не маладая, не было такой кар'еры страціць, але это все равно было ні Фрэнк Сінатра, ні Грегорі Пек, ні гэтай гвардіі, гэтай эшалону знакамітых, а яна это зрабіла, і вельмі цэніцца. It's been a long haul to get where we are today. Ну і ўсё ж, як адбылося інфармаванне пра гэта ў сям'і? Як ты сказаў пра гэта сваім родным? У мяне гэта доўгі час я нікому пра гэта не гаварыў. Мусіў гэта ўсё неяк працэс у сваім жыцці, як далей жыць, і ўсё было вельмі цяжка. Але паколькі ўжо Міля памерла, мы з бабцяй жылі ў адной кватэры, і яна вельмі адчувала, што нешта са мной не тое. Ну, і я... Па-першае, яна ведала, што я гей. Ужо яна ведала даўно. Я нават не памятаю, калі я ёй сказаў, але я ёй сказаў ужо дарослым. Першы чалавек, якому ты сказаў, у сям'і была бабця. Так, так. І яна была вельмі абсалютна так, Спакойна ўспрыняла, так? І яна не падзялілася ні са сваёй дачкой, ці ты ўзяў з яе слова, што яна не скажа? Не, я ўзяў слова так, што не. І тады з часам таксама яна бачыла, што я такі прыгноблены, ўсё з гэтым дыягназам, і яна ад мяне выбіла гэта. І заўсёды казала: дурак ты лекар, не слухайся, нічого ў цябе няма. Так я тады, я памятаю, у гэты дзень прыйшоў да хаты, сказаў бабці, і бабця не была плаксівая. Яна так расплакалась, як яна гэта пачула. Я кажу: так ты ж была упэўненая. Яна кажу: ну все роўна, я ж не бачыла, як ты мучышся. Так, ну, а тады ўжо трэба было бацькам сказаць. Пайшоў да іх, пасадзіў іх на канапу, абсалютна з настроем пазітыўным, і казаў, што я хачу, каб вы ведалі, што я вельмі шчаслівы. Я б не хацеў быць інакшай. Галоўнае, што вось я дастаў гэтыя вельмі добрыя медычныя вынікі, што нічога не пагражае. Ну, яны сядзелі так. Мушу сказаць, што мама была вельмі незадаволеная і казала: не, это ты нешта выдумляеш. Не хацела паверыць. Не.
І для яе гэта быў большы стрэс, чым для таты. Так, а тата сказаў: для мяне самае галоўнае, што ты здаровы, і каб ты быў шчаслівы, і што я цябе люблю. І бачыш, і тата сказаў, гэта я цябе люблю, якое з яго было не выбіць. Але ён сказаў па-ангельску I love you. Просто яно не гучыць па-беларуску неяк. Але пазней мама вельмі хутка якраз зрабілася вельмі такая pro-gay. Але скажы мне, калі ласка, вось гэтую всю сітуацыю менавіта калі пасадзіў ты бацькоў, сеў насупраць іх і проста сказаў страшнае слово: я гей, ці ты сказаў я гомасексуаліст, і гэта Гей. гей менавіта. І паўза адразу пасля гэтага. Якая рэакцыя вось менавіта пасля гэтай фразы? Ты памятаеш гэта добра ці не? Ну, вот так подозревала и не хотела. Я не памятаю, якія там слова былі дакладна, але мама больш гаварыла, а тата ось толькі гэта сказаў, і як мама там нешта казала, так ён казаў: перастаньце. Слухай, ну а вось даведалася пра гэта твая сям'я, але яшчэ, відаць, ужо трэба было пашыраць гэтую інфармацыю потым і ў асяродку эміграцыі беларускай, у кансерватыўным такім асяродку. Так, ну, это паступова гэта рабілася. Ёсць такія, пэўна, што стаўленне было дрэннае. А былі такія, якія змянілі стаўленне да цябе і перасталі з табой кантактаваць, сябраваць? А былі такія, што я чуў пазней: ой, мне аж праціўна. Вельмі добра тыя, што мне перадавалі, бо я таксама не хацеў кантактавацца, калі некаму праціўна са мной быць у адной кампаніі. Так што нейкі падзел усё ж прайшоў па гэтай лініі, з некаторымі людзьмі ты перастаў, ці яны з табой, ці ты з імі кантактаваць? Адны это паказваюць адкрыта, другія менш. А большасць, я б сказаў, абсалютна не было ніякай негатыўнай рэакцыі. То бок ужо нашы беларусы таксама сталі заходнімі людзьмі. Так. Тыя, што ў Савецкім Саюзе я ім ніколі нічога не гаварыў, бо будучы там, я быў вельмі асцярожны. Я ж ведаю дагэтуль якія стаўленні, таму я кажу, што мая нага туды не стане зноў у такія краіны, дзе гомафобская палітыка, я не збіраюся іх падтрымоўваць сваімі грашыма. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio deseos que cuando los abro, perfecto distingo lo negro de blanco y en el alto cielo su fondo estriado las multitudes al hombre que yo amo. Gracias a la vida me ha dado tanto, me ha dado el sonido del abecedario cuando en las palabras y pienso y declaro madre, amigo, hermano, y los alumbrando la ruta del alma de que estoy amado. La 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 la. Gracias a la vida me ha dado tanto, me ha dado el oído en todo su ancho, graba noche y día, ríos y canarios, martillos, turbinas, lasridos chubascos y la constancia tierna de mi bien amado. La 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 la.
gracias a la vida me ha dado tanto, me ha dado la marcha y mis pies cansados, con ellos anduve, ciudades y charcos, playas y desiertos, montañas y llanos, y la casa tuya, tu calle, tu patio. La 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 la. Gracias a la vida me ha dado tanto, me ha dado la risa, me ha dado el llanto, así yo distingo dicha de quebranto, los dos materiales que forman mi canto, y canto de ustedes, que es mi propio canto. La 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 la.